Сёння я прыехала ў лес пазбіраць чарніцы. Зараз вам пакажу ягады. Глядзіце, якія прываблівыя, буйныя чарніцы. Яны яшчэ і дужа салодкія. Знайшла маліны лясныя. А рукі чорныя ад чарніцаў. Я ніколі, дарэчы, не збіраю ягады ніякімі камбайнамі. Я з дзяцінства іх не магу нават успрымаць, як бачыла сялян, збіраючых камбайнамі. Бачыце, колькі малінаў? Я заўсёды чарніцы і любыя ягады толькі рукамі. Ось якія маліны. Ажно чорненькія на сонейку. Сёння выдаўся такі дзень нармальны, бо былі дажджы. Паглядзіце, якія маліны. Падымеш лісце, як з тымі суніцамі, і зноў находзіш ягадкі і ягадкі. Але маліны пераспелі, не ведаю чаму. Гарачыні не было. А пераспелі мяккія і без чарвякоў. Збіраючы маліны, я натрапіла на іргу. Ірга таксама ядомая ягада, але яна яшчэ толькі пачынае спець. Яна павінна быць зусім чорнай, вось як некаторыя ягадзінкі, каб яна была прыдатная для ўжывання ў ежу. А ўнізе тут трэба быць асцярожным, каб не зваліцца з гэтага малінніка. Унізе крапіва ідзе і дзявочы вінаград насеяўся. Гэта не ядавіты плюш, дзявочы вінаград, таму што ў яго 5 лісцікаў з адной кропкі разыходзяцца. Я заўсёды турбуюся, каб не было ядавітых раслінаў там, дзе я збіраю ягады. На развітанне я пакажу, колькі мы сабралі ягад. Маліны не так ужо многа, і чарніцы. Але я задаволена паходам.